Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Нягледзячы на вялікую занятасць такімі важнымі справамі, як выбіванне вітрын кавярні ў цэнтры Мінска і выломванне дзвярэй у офіс штаба Віктара Бабарыкі ды вынас адтуль усёй камп'ютарнай тэхнікі, сілавікі ўсё ж такі знайшлі час для таго, каб раскрыць яшчэ одно гучнае злачынства. Не, гэта не вызначэнне тых, хто прымяняў сілу супраць мірных пратэстоўцаў. На гэта часу пакуль не хапіла. Затое высветлілі схему, як нейкі таемны Андрэй С. раскідваецца грашыма, якія сабралі ў дабрачынны фонд BuySol. Еўрарадыё знайшло гэтага злачынцу, таемнага і несумленнага Андрэя С. Зараз ён будзе з намі на сувязі. Вітаю вас. Вітаю, сябры. Гэта, канешне, быў сюрпрыз, хаця гэта не сюрпрыз. Андрэй С, судзячы па ўсяму, гэта я. Андрэй С, а скажыце мне, калі ласка, наколькі для вас нечаканым стала вось тое, што з вас нашыя праваахоўнікі сарвалі маску і выкралі ўсе вашыя злачынствы, як вы на таксоўцы па Мінску і Гомелю катаецеся, выкатываеце сабраныя беларусамі грошы? Ну, тут трэба ўлічыць, што тыя рэчы, якія кажа спадарня Чемаданова, прэсавы сакратар Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, вельмі добра дэманструюць той узровень разумення сітуацыі, які ён ёсць у яе. Ну, ясна, што не толькі ў яе. Паездкі на таксі, асабліва зараз у нас вельмі шмат розных варыянтаў у Беларусі з'явілася, сталі ўжо даўно не нейкай там роскашу для людзей, асабліва тыя, якія берагуць свой час. Больш за тое, тут трэба адразу сказаць, што ўсё, што было сказана спадарні Чемаданавай, гэта поўнае трызненне наконт там растраты нейкіх грошай ці што. Таму што ёсць даволі просты спосаб гэта ўсё праверыць. Відаць, яны ўзялі маю картку Белгазпромбанкаўскую, паглядзелі, якія там былі транзакцыі. Пытанне ў тым, што там было две карткі. Адна моя асабістая, а другая гэта та, якую ішоў збор байкавіда. Вось, і сказаць пра тое, што я са сваёй асабістай траціў, канешне, траціў, вось, а байкавідаўская гэта байкавідаўская. Ну, зліпілі ўсё разам, памешалі праўду з неправдай і атрымалася той, як атрымалася. Але тым не менш, все ж таки сітуацыя сапраўды даволі такая дзіўная ў тым сэнсе, што от гэтыя абвінавачванні і яны базуюцца, ніякіх такіх доказаў не было прадстаўлена, факты не былі указаныя, тым не менш вось сітуацыя базуецца на тым, што нібыта самі каардынатары дабрачыннага фонду, як BuySol, так і па сцвярджэнню аўтара допісу, скажем, Байковід, ці там іншыя ты, да якіх ты быў прычасны, што, маўляў, яны не даюць нікому ніякай справаздачы, як гэтыя грошы трацяцца. Ці адпавядае гэта заява рэчаіснасці? Не, конечно, адпавядае. У нас ёсць две старонкі ў Фейсбуку, на якіх выкладаецца ўвесь час інфармацыя пра то, якія былі выдаткі зробленыя BuyHelp'ам і BuySol'ам. Байкавід увогуле рабіў вельмі падрабязную справаздачу, таму што мы працавалі ў больш спакойных умовах, скажем так, у умовах, пакуль яшчэ не пачалася вайна улады з беларускім грамадствам. Ну і зараз таксама вельмі смешна гэта ўсё выглядае, гэта абвінавачванне, калі сёння Чемаданова кажа, што няма празрыстасці, што мы не паказваем усе свае транзакцыі. Можа быць, яшчэ мы павінны расказаць, як мы грошы ўвозім у Беларусь і заводзім іх. А потым наступным днём Міністэрства юстыцыі пачынае расказваць, што мы закон, працуючы ў фондах, якія не зарэгістраваны. Ну, прабачце, я, канешне, люблю фантастыку пачытаць, там, Шэклі і Гаррі Гаррісона, але гэта такая абсалютная фантастыка, што сёння нейкі фонд, які збірае грошы на дапамогу пацярпелым ад дзеянняў улады, будзе зарэгістраваны ў Беларусі. Так што гэта такая фантастыка, троху навуковая, троху ненавуковая з боку і Міністэрства ўнутраных спраў, і Міністэрства юстыцыі Беларусі.
Ну калі глядзець по тым як вот держава наладзіла працу і скажем калі нейкая гуманітарная дапамога прыходзіць у Беларусь то павінны там справаздачыцца там нейкія там можа падаткі заплаціць а то і увогуле эту гуманітарку канфіскуюць бо нешта там было не так оформлена то атрымліваецца ну вот трэба было с гэтых дабрачынных збораў відаць нейкія падаткі заплаціць тады б усё было больш-менш законна. Ну, тут пытанне, канешне, такое вельмі цікавае, бо зараз мы выскачылі з спраўнага поля цалкам. Улада збівае, катуе і гвалтуе дэманстрантаў. Лукашенко публічна кажа, што калі пытанне стаіць пра захаванне ягонай улады, то можна троху і саступіць з боку закона. Мы, канешне, працуем у межах закона, мы людзей папярэджваем, што ўсе грошы, якія нарымліваюць яны, павінны быць абкладзеныя падаткам падаходным, але ну я все-таки ўжо спадзяюся, што у сакавіку наступнага года, калі трэба будзе падаваць гэтыя справаздачы падатковую, мы гэта будзем рабіць ужо у падатковую новай Беларусі, якой будзе не сорамна плаціць падаткі, яны не пойдуць на новыя дручкі ці там шчыты, якімі нас б'юць і забіваюць міліцыянты. Дарэчы, калі казаць пра ўсё ж таки сабраныя грошы, ці можна казаць пра ці ёсць ужо нейкая інфармацыя і наколькі яна даступная, колькі за апошні час было сабраныя грошай, вот колькі іх ёсць на дадзены момант і вот гэтыя 2 мільёны еўра ці даляраў, што там яны таксама вам паступілі, то есть байсол імі будзе распараджацца ці як? Ёсць два асноўных фонда, якія зараз збіраюць дапамогу. Гэта BuyHelp, які збірае дапамогу для арыштаваных, аштрафаваных, параненых і збітых міліцыянтамі. І другі фонд гэта BuySol, які збірае грошы на іншыя катэгорыі людзей. Гэта тыя, хто былі звольненыя, тыя, хто хоча сысці са сваёй працы альбо службы праз незгоду з палітыкай дзяржавы. І гэта дапамога арганізаваным структурам працоўных, якія бастуюць зараз збольшага. Калі казаць пра агульную суму, якая сабраная двумя камандамі гэтых двух фондаў, у якія ўваходжу я і ў адзін, і ў другі, проста гэта разныя каманды, то гэтая сума больш за 5 мільёнаў даляраў, калі агулам. І гэтыя грошы, канешне, вельмі з імі даволі складана рабіць адміністратыўную працу, бо тут вельмі шмат падводных камянёў, і фінансавы кантроль і маніторынг Фейсбука, фінансавы кантроль маніторынг банкаў у тых дзяржавах, дзе яны акумулююцца. Ну і, канешне ж, гэтая апошняя міля, якую сцеражэ, ну, прынамсі, спрабуе сцерагчы беларуская дзяржава, але гэта ў яе не ўдаецца. І калі казаць 2 мільёна, якія былі сабраныя для мэтаў байсола, гэта BuyHelp, то там сума каля паловы мільёна беларускіх рублёў. Там троху розная у нас падлік ідзе, у розных валютах, таму так не сінхранізавана гэтая гісторыя. На сёння колькі грошай пашло на дапамогу? Я так разумею, што ўсё ж таки тут дастаткова складана атрымліваецца па двух фондах адразу гаварыць, з аднаго боку BuyHelp, другого BuySol, але калі ёсць нейкая вось такая ўжо там перад вачыма, ну, я не ведаю, там смета справаздача, то можа быць, можна сказаць, што вот з гэтага фонда ўжо столькі людзей атрымала такую-то суму, з гэтага вот... Ну, наши справаздачи регулярно публікуюцца на старонках у Фейсбуку, на старонцы BuyHelp і BuySol, адпаведна. І я ўжо прагаварыў, яшчэ раз магу паўтарыць, што больш за 400 выпадкаў заявак былі адобраныя і праплачаныя па BuyHelp. Гэта сума больш за 550 тысяч беларускіх рублёў. Вось, і гэта кейсы, якія звязаныя зараз, мы больш за ўсё стараемся працаваць з параненымі і збітымі, бо гэтым людзям патрэбная асаблівая дапамога, асаблівая салідарнасць, бо яны знаходзяцца яшчэ ў такім псіхалагічным вельмі моцным стрэсе, і дапамога ім аказваецца. Што тычыцца фонда BuySol, то там да 100 чалавек зараз атрымалі гэтую дапамогу, яна рознага кшталту, і каля 100 тысяч даляраў, каля 100 тысяч было выдаткавана агулам на гэтыя ўсе выдаткі. Вось, асабліва хочу падкрэсліць, што, ну, зноўку такія влажныя мечты мадам Чемаданавай трэба развінчаць. Яшчэ раз,
фонд не выдатковывае ані копейки на аперацыйныя выдаткі з тых грошай, якія былі сабраныя з людзей праз Facebook альбо праз PayPal альбо праз Revolut. Мы працуем як валанцёры, і тыя грошы, якія былі сабраныя з людзей, яны не выдатковваюцца на аперацыйныя выдаткі. Ну, ось таким чынам, што атрымліваецца, што калі стрыжаку ўсё ж таки трэба зганяць з Гомеля ў Вільню на таксоўцы, то гэтыя грошы, як бы ён не хацеў, ён ніякім чынам з вот фонду там BuySoul ці BuyHelp узяць, дастаць і аплаціць не можа. Вот это у мяне картачка байсолаўская, нас спадар-таксіст здымізе грошы. Ну так, гэта немагчыма, потому працу адразу так дамовіліся, што гэтыя грошы на аперацыёнку не ідуць, што ў нас не можа быць іншых грошай, бо ёсць даволі вядомы факт, што беларускі бізнес зараз амаль цалкам паўстаў супраць таго, што адбываецца ў Беларусі, хтосьці публічна, хтосьці не публічна, таму ёсць шмат розных грошай, і грошы гэта ўвогуле не пытанне зараз пытанне працы і дзеяння, і магчымасць гэтай дзеяння ажыццяўляць ва ўмовах скатвання дзяржавы да ваеннай дыктатуры. Дарэчы, Андрей, все ж таки, нягледзячы на тое, што інфармацыі пра дзейнасць фондаў як аднаго, так другога было ўжо дастаткова, не ўсе часам вот ведаюць, як, куды можна звяртацца. Увогуле некаторыя, можа, нават і не чулі, што яны могуць атрымаць нейкую дапамогу. А зараз раз-пораз прыходзіць інфармацыя пра тое, што цішком тых, хто некалі там вот на пачатку ўсёй гэтай, на пачатку жніўня быў актыўны, праяўляў сваю грамадзянскую пазіцыю, і можа быць там дзесьці адміністрацыя і кіраўніцтва там прадпрыемства ці установы пачатку там ківала галавой, там типа мы там маральна падтрымліваем вот вашыя патрабаванні, а зараз, калі сітуацыя, ну, можа быць, нейкім чынам змянілася, гэтых людзей цішком звальняюць, і яны не ведаюць, як, што, куды, ці могуць яны ўвогуле на нейкую падтрымку і салідарнасць разлічваць. Што ты параіш вот рабіць гэтым людзям? Ну, па-першае, я звяртаючыся зараз да ўсіх і будуць працаваць да тых часоў, пакуль не будуць закрытыя ўсе пытанні па нашых заявках. На дадзены момант BuyHelp атрымаў за 3600 заявак, BuySoul разам з ініцыятывай Мікіты Мікада атрымаў больш за 1200 заявак, з якіх там амаль палова гэта сілавікі, якія звальняюцца. Кожны, хто падаў гэтыя заявкі, будзе дапамогай, бо грашэй дастаткова. Грашэй наше беларускае грамадства ахвяравала столькі. І калі казаць пра звальняецца, то, безумоўна, трэба запаўняць форму, якую можна знайсці альбо на старонцы Facebook, альбо на старонцы Instagram, альбо ў Тэлеграме, якую можна запоўніць і па якой можна даць звесткі пра сябе, як быў звольнены, калі ёсць нейкія там моманты, які могуць, напрыклад, там ваш пост у Фейсбуку альбо дзесьці яшчэ, альбо нейкае інтэрв'ю, якое вы давалі журналістам. Дадатковае спрашчэнне нашай верыфікацыі вашай гісторыі. Бо трэба адзначыць, што людзі, канешне, у нас вельмі добрыя, беларусы зараз салідарныя і з большасцю ідуць са светлымі думкамі на гэтай супраціў уладзе, але ёсць, на жаль, людзі, якія карыстаюцца магчымасцямі. Вось за час працы BuySoul мы выявілі 5 махляроў, якія спрабавалі атрымаць грошы, падпраўлялі там звальненне ў сваіх працоўных кніжках і штосьці такое. Гэта ўсё адсочваецца, наша група верыфікацыі працуе вельмі прафесійна, і таму, таксама звяртаючыся да патэнцыйных такіх махляроў, прапаную не марнаваць нашага і іх часу, бо мы ўсё роўна. Ну вось вы зараз сказалі пра тых махляроў, якія спрабуюць прыкінуцца там звольненымі па палітычных нейкіх такіх матывах і атрымаць нейкія грошы. Але ці ёсць інфармацыя такая пра махляроў, якія прыкідваюцца нейкімі вось фондамі, каб сабраць людзей грошы?
мы рабілі агульны збор вели, але калі ведалі нейкі рэзанансны выпадак і чалавек публічны, напрыклад, як гэта было Шотікам Орджанідзе, бодибілдерам, пауэрліфтерам, які вельмі вядомы, скажем так, у колцаў, то мы размяшчалі нумар рахункі гэтага чалавека, нумар карткі. А потым заўважылі, што пачалі з'яўляцца ў тэлеграме абсалютныя клоны гэтага допісу, але ўжо з іншым нумарам карткі. І тады мы прынялі рашэнне зрабіць такі стейтмент, што мы ніколі не выкладаем нумары картак людзей у нашых аб'явах, таму што калі вы бачыце нейкі нумар карткі, на які трэба кідаць, да гэтага ані байхелп, ані байсол не мае ніякага дачынення. Ці гэта махляры, мы не можам гарантаваць, але мы дакладна гэтага не робім. Вось іншае, што яшчэ было ў нас, з'яўляюцца, конечно, нейкія ініцыятывы, якія мы не можам ані верыфікаваць, ані сказаць, што гэта там добрыя ці дрэнныя людзі. Заўсёды старайцеся правяраць, можаце ў нас нават пытацца ў асабістыя паведамленні на старонцы і пытацца, ці ёсць у гэтага збора нейкая рэпутацыя, ці ведаем мы гэтых людзей, якімі займаюцца. Бо часта бывае, што насамрэч асабліва дыяспара запускае свае асабістыя нейкія зборы. Зараз, напрыклад, запушчаны збор Медыасол, салідарнасць з журналістамі, якія зараз сталі таксама ахвярамі дзеяння ўладаў. І яшчэ адзін збор, які мы падтрымліваем, гэта збор «Спеўны сход». Але пра гэта там адкрыта напісана, што там прозвішча Стрыжака, Левончыка, напрыклад, ёсць у папечителях гэтага фонда, значыцца там все ок. Андрэй, яшчэ некалькі момантаў хацелася б, сапраўды міжнародная салідарнасць, наколькі яна шырокая? Яна вельмі шырокая, вельмі вялікая. Асабліва хацелася бы падкрэсліць тое, што вельмі моцна ўключыліся беларусы Расіі ўсю гэтую гісторыю, што для мяне было так, даволі нечакана, таму што прапаганда там таксама вельмі моцна працуе, але бачна, што расіяне дэмакратычных поглядаў вельмі моцна падтрымліваюць гэтыя зборы, увогуле ўсё, што адбываецца. Вы бачыце, што зараз адбываецца з Літвой. Літва стала для нас такой своеасаблівай Ісландыяй, якая ў свой час першая прызнала тое, што Літва незалежная, а літоўцы зараз стараюцца такі гістарычны свой абавязак таксама выканаць па адносінах да Беларусі. Яны вельмі прыязна ставяцца да ўсіх людзей, якія пакутуюць за тое, каб была Беларусь новай. Польшча, гэта тыя нашыя блізкія суседзі, Латвія, якая прымала нашых параненых, Чэхія, якая прымае нашых параненых, і ўвогуле вся цэнтральная ўсходняя Еўропа, яна збольшага разумее, што тут адбываецца, бо яна таксама вся была ў падсавецкай акупацыі і была ва ўмовах диктатур. Але таксама трэба падкрэсліць, што гэта не толькі еўрапейскі кантынент тычыцца. ЗША вельмі моцна падтрымліваюць, і беларусы ЗША, і тыя, хто там жывуць. Увесь свет зараз стаіць за Беларусь. Я прывяду такі маленькі прыклад. Мне одна з кампаній прислала переклад на японскую мову нашага стейтмента фонда. Я думаў, навошта гэта японская мова, хто там будзе гэтым цікавіцца. І для мяне было просто таким сапраўдным шокам, калі я даведаўся, што літаральна праз некалькі дзён японскі ўрад прыняў адмысловую пастанову, адмысловую адозву наконт таго, Беларусі адбываецца тое, што не павінна адбывацца, і гвалт павінны быць спынены. Так што увесь свет зараз глядзіць на Беларусь. Вось, дарэчы, Павлова Анна піша: дапамажыце сям'і Трайкоўскага. От сапраўды, от ёсць такі допіс, вот ёсць у мяне зараз на сувязі Андрэй Стрыжак. Ці можна нейкім чынам, што б вы адказалі зараз на гэты допіс? Ёсць на разгалошванне інфармацыі пра тое, каму і колькі мы дапамаглі. Адзінае, што я магу сказаць у адказ на гэтае пытанне, усе гісторыі, якія адбываліся ў Беларусі, асабліва публічныя, яны ахопленыя нашай дапамогай. Больш тут я нічога не магу сказаць, бо разумееце, што калі я, напрыклад, скажу, што нейкай там сям'і была аказана дапамога ў пэўным памеры, то тады гэта разу будзе пытанне такое, што да іх там падаткова альбо яшчэ нешта. Людзі нам такога мандату не давалі, але я публічна адказваю, што абсалютна все публічныя гісторыі, якія зараз адбываюцца ў Беларусі са звальненнем, з гібеллю людзей, яны ўсе ахоплены працай нашых фондаў. Ну вось,
Анжеліка Дубініна піша: вялікі дзякуй усім фондам, якія падтрымліваюць нашых людзей. Сапраўды, па-першае, вялікі дзякуй, па-другое, менавіта тым фондам, якія падтрымліваюць нашых людзей. І я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі як мага меней будзе тых, хто захоча зарабіць на чужой нейкай бядзе. Андрэй, яшчэ хацелася такі момант абмеркаваць. Вот, наколькі я ведаю, ну, зараз можа быць да цябе не як да каардынатара дабрачыннага фонда, там, а як да праваабаронцы, як да сябры арганізацыі, якая займаецца праваабарончай дзейнасцю, прафсаюза, «Салідарнасць». Наколькі яна сёння, ну, неабходная беларусам, і ці якую ролю яна адыгрывае ў тым, каб людзі прымалі рашэнне працягваць гэты удзел у мірных пратэстах ці не? Я паўсюль заўсёды падкрэсліваў важнасць салідарнасці, яшчэ і таму Беларусада ўвесь час спрабуе знайсці галаву пратэстаў. Яна высякае нейкіх ключавых людзей, яна спрабуе выбіць нейкіх неадекватных народов. Але людзі ўсё роўна выходзяць. І таму гэтая салідарнасць, гэтая падтрымка, калі цябе пачнуць пераследаваць, ты абавязкова атрымаеш дапамогу, гэта вельмі важна. Супер усцешаны, што нашы ініцыятывы, яны не робяцца, так скажем так, флагманнымі. Не сотні прапаноў. Вы бачите, прапанавалі яму жытло. У нас, здаецца, вылецела сувязь. Я ўжо вярнуўся. Вярнуўся, і на якім моманце я адключыўся? Зараз я удакладнюся, таму што я тут не чуў. Па праўдзе сказаць, на самым пачатку, як толькі пачаў адказваць, і ўжо пачаў гук перарывацца. Ясна, ясна. Ну, значыцца, самае галоўнае з таго, што я сказаў. Фонды не флагманы гэтага руха. Флагманы руха людзі. І тое, як яны рэагуюць на тое, што робіць улада. Мы ўсе бачым, які моцны рух салідарнасці, і бачым, як людзі дапамагаюць адзін аднаму. Напрыклад, асводаўцы, якія трапілі ў бяду. Нам пісалі дзесяткі людзей: дапамажыце, калі ласка, гэтым смелым людзям. А калі мы пачалі прабіваць кантакт, мы адразу, канешне, знайшлі з імі сувязь. Аказалася, што гэта дзесяткі і сотні прапаноў дапамогі ім ужо паступіла. Не толькі ад нас, ад іншых людзей. Тое ж самае з Купалаўскім тэатрам. Тая ж самая гісторыя з тым МЧСаўцам, які адмоў сцяг. Там была сітуацыя, што яго павінныя былі выкінуць са службовай кватэры. І вось я дакладна ведаю, што дзесяткі людзей звярнуліся да яго з прапановай прадставіць яму жытло. І вось пакуль гэтая салідарнасць будзе ісці, будзе у тым, што кожны, хто выходзіць на пратэст, будзе абаронены. Нашы фонды — гэта вельмі важны элемент. Салідарнасць усіх людзей — гэта тое, што можа прывесці да змену. Андрэй, наколькі я ведаю, на дадзены момант ты знаходзішся ў Вільні, ў Літве, і нават вот фота была твая сумесна са Святланай Ціхановскай. Ці можна казаць, што зараз там вось у Вільні вакол Святланы Ціхановскай створаны нейкі, ну, такі
штаб у выгнанні, не ў выгнанні, ну увогуле сабраліся пэўная група людзей і скажем, вось вы асабіста там ці скажем каманда BuySol і BuyHelp, яны ўваходзяць у склад, ну я не ведаю, там каманды штаба Светланы Ціхановскай. Ёсць паўнамочны і прызнаны ўжо на дадзены момант Літоўскай рэспублікай і народам Беларусі перадусім орган, які называецца Каардынацыйная рада, Каардынацыйны савет. Ёсць Светлана Ціхановская, якая ўжо міжнароднай супольнасцю, палякамі прынамсі і літоўцамі называецца elected president, это значыць абраны прэзідэнт. І ёсць вельмі шмат розных ініцыятыў, розных структур, розных лідараў, якія там аб'ядноўваюць людзей, якія гуртуюцца зараз вакол усяго гэтага руха. І таму можна сказаць пра тое, што зараз у Вільні шмат людзей, якія засяродзіліся на тым, каб гэтая ўлада нарэшце змянілася і адбыліся тыя самыя свабодныя, справядлівыя дэмакратычныя выбары. Вось, так што Вільня сёння, яна такі магніт прыцягнення ўвагі усіх беларусаў, але не толькі, у Кіеве таксама ёсць людзі, якія шмат чаго робяць для таго, каб у Беларусі змянілася гісторыя. У Польшчы таксама гэтыя працэсы ідуць, і яны ўжо, на мой погляд, неспынныя. Але тым не менш, вот мы можем зараз сказаць, што ось скажем, Андрэй Стрыжак, коаардынатар фондаў BuySol і BuyHelp, сябра каманды Светланы Ціхановскай. У нас на гэты конт разам з маімі калегамі быў ўжо агучаная формула, па якой мы працуем разам. Наша команда, это команда Фонда солидарности, падтрымлівае імкненне беларусаў да новай Беларусі, і мы бачым, што самая галоўная кропка, самы галоўны чалавек, самыя галоўныя структуры, вакол якіх трэба зараз аб'ядноўвацца, гэта Светлана Ціхановская і Каардынацыйная рада. І яшчэ ўсё ж таки ты чалавек абазнаны як у пратэстах, забастоўках, ну і ўвогуле добра ведаеш, як працуе беларуская сістэма, як наколькі моцны, немоцны рэжым, можаш как бы так меркаваць. Як ты лічыш, ўсё ж таки ці ёсць сэнс у далейшых мірных акцыях пратэсту? Ці прывядуць яны да зменаў, дэмакратычных зменаў, да пераменаў, як кажуць? Вот не сакрэт, вот мне вельмі часто тэлефануюць калегі там з Украіны ці з России і пытаюцца: ну что, пратэсты заціхаюць, ну что, ўжо выдахліся беларусы, ну что, а ці ёсць вот сэнс далей пратэставаць, а вот зіма блізка, амаль як у вядомым серыяле. Твоё меркаванне, твоё бачанне? Яно даволі простае тут. Зміцер, мы зараз з табой размаўляем, я ў Вільні, ты ў Мінску, і пакуль людзі выходзяць на вуліцу, ты маеш магчымасць сидзець у гэтай студыі і мець той сцяг, які ў цябе за спінай. Як толькі людзі перастануць выходзіць, як толькі ўлада адчуе сваю ўладу на поўніцу, яна закатае ўсё абсалютна в асфальт. Тое, што я зараз стрымлівае, адзінае, што стрымлівае, гэта якраз такі пратэст людзей. Бо мы бачым, якія заявы робіць Лукашенко, бачым, што кажуць ягоныя памагатыя. І ну тут трэба просто зразумець, што яны пайшлі ва-банк, і мы пайшлі ва-банк. Бо будзе вяртанне да той Беларусі, якая была до 9 жніўня. Занадта шмат чаго было зроблена ўладай, і вельмі шмат чаго было зроблена людзьмі, каб гэта вяртанне не адбылося. Таму зіма не зіма, але пытанне такое, што за мінулы месяц ўлада выжгла амаль $1,5 мільярда на падтрыманне курса, на падтрыманне сваіх сілавікоў. Мы ведаем сёння яшчэ одну лічбу, $2,5 мільярда было знята людзьмі з дэпазітаў, і у нас засталося ў казне $8 мільярдаў, якія такімі тэмпамі могуць выгараць да новага года. І што далей? Хто будзе даваць такія стабілізацыйныя крэдыты, каб увесь час харчаваць гэты сілавы апарат, непамерна раздуткі, гвалціць, збівае людзей? Расія? Ну, не думаю, там таксама людзі прагматычныя, калі, напрыклад, утрыманне Беларусі будзе каштаваць $1,5 мільярда ў месяц, саступкі і будзе патрабаваць дыялогу з боку дзяржавы і паміж дзяржавай і грамадствам. Яшчэ раз да цябе пытанне як да сябра прафсаюза. Шмат казалі на пачатку ўсіх гэтых пратэстаў пра страйк, как бы так, і казалі ўсе, вот калі будзе агульнабеларускі страйк,
але як выглядае, ну страйка не толькі агульнабеларускага, але і больш-менш масавага не атрымалася. Чаму? Насамрэч гісторыя такая, што страйк можа адбывацца не толькі ў форме там абсалютнай астановкі прыпынення працы заводу, але гэта можа быць італьянскі страйк, італьянская забастоўка. І тое, што я зараз бачу, тое, што я ведаю ад людзей, гэта два фарматы такога супраціву. Першы гэта тое, што людзі рэальна страйкуюць па італьянскай забастоўкай, яны робяць усё вельмі павольна, марудна. Другі звальняецца са сваіх пазіцый, і потым вельмі складана аднавіць гэты працэс. Я 100% ведаю, што экспартныя кантракты, якія былі заключаныя нашымі, напрыклад, Беларускаліем, яны зараз ужо сарваны. Праграмы. Там нават калі зараз улада будзе спрабаваць запусціць па новай усе гэта эканамічныя ўнутраная сітуацыя і настолькі пазбаўленыя правоў і парушаецца падставовую праву людзей. Яшчэ цікава твоё меркаванне. Ўсё ж такі коаардынацыйная рада на сённяшні дзень фактычна кіраўніцтва гэтай рады, прэзідыум ці лідары гэтай рады, яны альбо за кратамі, альбо выпхнутыя за межы Беларусі. Шмат размоў пра тое, што неабходны дыялог, неабходна нешта рабіць. Лукашенко кажа там пра канстытуцыйную рэформу, пра дыялог з грамадствам, але ці верыш ты у змены ў Беларусі праз прапанаваную ўладамі канстытуцыйную рэформу, і калі коаардынацыйная рада, кіраўніцтва яе ўсё так ізаляванае, скажем так, што тыя людзі, якія абярэ ўлада для того, каб весці гэты дыялог, яны будуць сапраўды выказваць меркаванне грамадзянскай супольнасці Беларусі? Хоча гэтага Александр Лукашенко альбо не хоча, яго пасадзіць за стол перамоваў эканоміка. Яшчэ раз гэта падкрэсліваю. Абсалютна зараз не важна, як назваць гэту перамоўную пляцоўку і То есть гука нема зараз, да? Тады на жаль, у нас перарвалася сувязь с Андреем Стрыжаком. Тым не менш, я хацеў бы подвесці такі кароткі вынік нашай размовы. Па словах Андрея Стрыжака, усе абвінавачванні, якія яму зараз выстаўляюцца праваахоўнымі органамі у растраце нібыта на асабістыя патрэбы грошай, якія былі сабраныя беларусамі ў дабрачынныя фонды кшталту байсол альбо байхелп, гэта поўная лухта, таму што просто не могуць яны гэтага зрабіць і не маюць жадання гэтага рабіць. І сапраўды, калі ёсць патрэба ў атрыманні дапамогі тым, хто тым ці іншым чынам пацярпеў падчас мірных акцый альбо за сваю грамадзянскую пазіцыю, кай ласка, звяртайцеся ў фонды байсол, байхелп, і гэтая дапамога будзе вам аказаная. На жаль, я знову вернуўся, Зміцер. Да, я чуў цябе, дзякую, мне тут перападключылі да іншай сеткі.
Так, насамрэч, пакуль людзі не прымуць тых перамоўшчыкаў, якія будуць прадстаўляць іх інтарэсы, будуць пратэсты працягвацца. І чым больш улада будзе спрабаваць рабіць гэты працэс штучным, прыдумваць нейкія канстытуцыйныя рэформы, якія будзе ажыццяўляць Лукашенко, каб перасадзіць сябе з аднаго крэсла ў іншае. Чым больш улада будзе казаць пра тое, што як Андрэй Савіных, дэпутат, сказаў, што вось гэта нелегітымны, непаўнамоцны орган, координацыйная рада. А что легітымна? Легітымны той гвалт, які рабілі, і тое, што Лукашенко прапануе перавернуць гэты ліст, ну гэты ліст будзе перавернуты, але разам з Александром Лукашенко. Мы, конечно, перайдзем праз гэтую траўму, мы загоім гэтыя раны, якія былі нанесены 9-11 жніўня і па сённяшні дзень наносяцца, але гэта будзе ўжо без Лукашэнкі, у новай Беларусі. Ну што ж, пакуль гэты аркуш, вот як кажа Андрэй Стрыжак, не перавернуты разам з уладай, якая сёння ёсць у Беларусі, вельмі важна ўсё ж такі салідарнасць і дапамога. Таму вось ваши словы як коаардынатара проекта Buy Sol і Buy Help да беларусаў з гэтай нагоды. Пакуль у нас ёсць выходзіць, пакуль у нас ёсць магчымасць быць салідарнымі, пакуль у нас ёсць магчымасць быць разам, мы павінны быць разам. Бо ўлада робіць усё для таго, каб зневерыць нас адзін у адным, каб прыдумаць нейкія хітрыкі, каб раз'яднаць нас. Але атрымалася такая гісторыя, што сёння ў 2020 годзе у беларусаў ёсць унікальны шанец аб'яднанымі сіламі ўвайсці ў шэраг абсалютна нармальных цывілізаваных краінаў. І ў гэтым нас падтрымліваюць усе. І мы самі сябе ў гэтым падтрымліваем. Таму я кажу тымі словамі хачу скончыць свой выступ, якімі заўсёды сканчаю апошнім часам усе свае посты. Гэта што мы павінны не спыняцца і мы перамагаем. Дзякую ўсім. Дзякую ўсім. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Андрэй Стрыжак, коаардынатар дабрачыннага фонду Buy Sol і Buy Help. Гэта дапамога рэпрэсаваным. Калі ласка, у каго ёсць патрэба атрымання такой дапамогі, звяртайцеся, усе неабходныя рэквізіты можна знайсці на старонках адпаведных фондаў альбо ў Фейсбуку, альбо ў Інстаграме ці ў іншых сацыяльных сетках. Ну і што, салідарнасць сапраўды вельмі важная штука. Не забывайце пра гэта. Слухайце Еўрарадыё, беражыце сябе.